Дэкрэт номер 7 аб развіцці прадпрымальніцтва ў дзеянні. У вобласці працягваецца работа па тлумачэнні нормаў дэкрэта і іншых нарматыўных прававых актаў, накіраваных на паляпшэнне бізнес-клімату. Для актывізацыі дзелавой ініцыятывы ў віцебскім гарвыканкаме адбылася сустрэча прадпрымальнікаў з прадстаўнікамі дзяржаўных службаў і ведомстваў. Размова ішла аб новых пажарных і санітарных патрабаваннях, сістэме падаткаабкладання, паведамляльнага парадку ажыццяўлення прадпрымальніцкай дзейнасці. Мы хотим обратить особое внимание, что да, начать деятельность стало гораздо проще, но это подразумевает просто минимальный надзор государственных органов над предпринимательской деятельностью, то есть отсутствие давления на бизнес. Но бизнес вместе с тем должен понимать, что процедуры, те же санитарные, те же пожарные, которые связаны в первую очередь с жизнью людей, их здоровьем, обеспечением безопасности в обществе, они должны соблюдаться безукоснительно. Мы у себя создали площадку по декрету номер 8, парк высоких технологий, и субъекты к нам пошли. А по принципу экстерриториальности эти субъекты могут быть у нас в инкубаторе, а мы как инкубатор поможем им вступить в парк высоких технологий. Сейчас мы на стадии заключения соглашения с парком высоких технологий. Мы будем готовить для них бизнес-планы, практически за руку туда заводить, но в установленном законом порядке. Улады констатуюць, што з рэалізацыяй дэкрэта номер 7 аб развіцці прадпрымальніцтва значна ажывілася дзелавая ініцыятыва. Толькі ў Віцебску сёлета зарэгістравана больш за 80 юрыдычных асоб, амаль 300 індывідуальных прадпрымальнікаў. Больш дзесятка паведамленняў аб адкрыцці сваёй бізнес-справы паступіла на сайт Віцебскага гарвыканкама.